Купалаўскі тэатр найстарэйшы ў Беларусі святкуе 100годдзя і распачынае юбілейны сезон, у якім будуць і прэм'еры, і нечаканыя вяртанні. У Купалаўскі вернецца культавы спектакль «Тутэйшае». Трагікамедыю Янкі Купалы пра жыццё паміж усходам і захадам рэжысёр Мікалай Пінігін упершыню паставіў у 90-м годзе. Напрыканцы дзеі на сцэне ўздымалі бел-чырвона-белы сцяг. Спектакль атрымаў дзяржаўную прэмію Беларусі, але пасля пастаноўку то забаранялі, то вярталі на сцэну. І канчаткова яна знікла з рэпертуару ў 2010 годзе. Цяпер «Тутэйшае» паўстануць у новым акторскім складзе. Хто заменіць Віктара Манаева ў ролі Мікіты Зносака, пакуль невядома. Я ввогуле не хацеў это рабіць. Не хацеў. Таму, каб вярнуць поспех былых тутэйшых, трэба мець 90-е гады. Забароненая купалаўская п'еса. Новая краіна. Но мяне бесконца просяць людзі. Таму это не аднаўленне спектакля, не той же самы спектакль. Я паспрабую штосьці іншае зрабіць. Спектакль пакажуць наступным летам напрыканцы сезону, а найбліжэйшая прэм'ера ў снежні. Шекспіраўскі кароль Лір таксама ў інсцэнізацыі Мікалая Пінігіна і з яркаю сцэнаграфіяй маладой зоркі купалаўскага мастачкі Кацярыны Шыманович. У новым сезоне пасля рамонту адчыніцца малая сцэна. У гэтым будынку на вуліцы Энгельса. Прастора будзе аддадзеная пад эксперыменты. Напрыклад, тут будуць чыткі сучасных беларускіх аўтараў Віктара Марціновіча, Альгерда Бахарэвіча ды іншых. І, магчыма, так народзяцца ідэі новых спектакляў. Актор Роман Падаляка, які летась дэбютаваў як рэжысёр спектаклю «Радзіва Прудок» паводле Андруся Горвата, зноў рыхтуе прэм'еру. Гэтым разам у жанры вербатым. Шчырымі гісторыямі з жыцця падзеляцца акторы-купалаўцы. Гэты спектакль будзе называцца «Адзін». Гэта значыць пра першы раз у жыцці. Як мы сутыкаемся з першымі пачуццямі, першае каханне, першае расчараванне, першае, не ведаю, першая трывога, першая смерць. Наведаць тэатр цяпер можна не выходзячы з дому. Генеральны партнёр юбілейнага сезону, мабільны аператар А1, будзе ладзіць онлайн-трансляцыі спектакляў. Рабілі трансляцыі розных спартыўных мерапрыемстваў, розных канцэртаў, таму мы ведаем, як рабіць так, каб гледачы адчувалі гэтую атмасферу, якая існуе ў тэатры. Планы на гэты сезон маштабныя. Гастролі па Беларусі, а таксама ў Беласток і Парыж, музычныя вечары, экскурсіі па закуліссі тэатру і нават выданне часопісу. А 21 верасня ў Александрыйскім скверы 100годдзе Купалаўскага адсвяткуюць тэатральным оўпэн-эйрам. Александра Дорская, Белсад. Мастацкая галерэя «Артэль» у Менску запрашае ў мястэчкі. Мястэчкі ў Беларусі стваралі адмысловы шматнацыянальны пласт культуры, і значная частка гэтай культуры належыць габрэям. Выставу «Мястэчка. Вандроўкі і ўспаміны» складаюць жывапіс і фотаздымкі гарадзенцаў Александра Сурава ды Чэслава Сташка. Калі я год таму адкрыў выставу ў сінагозе нашай гродзенскай, свою выставу «Паштоўкі з мястэчак», то падышоў да мяне Стась, мой сябар, который сказаў, што ён хацеў бы на какую-то тэму такую распачаць. Я ему падказаў, говорю, калі у мяне паштоўкі з былых мястэчак, то ты мог бы зараз праехаць, можам разам праехаць па нашых мястэчках і занатаваць, зафотаграфаваць тое, што там трохі засталося з той спадчыны, которая калісьці была вельмі моцная, так сказаць, і зараз тое сёе там ёсць, і таму можна як бы злучыць маі асацыяцыі і ўспаміны, то есть мои некие чисто творчие думки з реальностью, которая довольно такая смачная зараз, ее сейчас засталась. Виртуально паблукаць па габрэйскіх беларускіх мястэчках можна до 10 верасня. Галерэя «Артэль» дзеюць штодня з 10 до 19 гадзіны. Стартаваў «Праўдай» і трапіў пад крытыку за малую колькасць фільмаў рэжысёраў жанчын. У італьянскай Венецыі 76-й раз праходзіць найстарэйшы і адзін з найпрэстыжнейшых у свеце кінафестываль. La 76esima mostra internazionale d'arte cinematografica della Biennale di Venezia. Grazie. Buon festival a tutti. Адкрыў фестываль новы фільм японскага рэжысёра Хірокадзу Кореэды, дзе галоўныя ролі сыгралі зоркі французскага кіно Катрин Денёў і Жюльет Бінош. Гэта першы фільм Кореэды, зняты не ў Японіі, ды не на японскай мове. Але калі ў самых фільмах жаночай тэмы не бракуе, то з 21 фільму удзельніка конкурснай праграмы толькі 2 знятыя кабетамі. Увядзенне квотаў для забеспячэння пэўнай колькасці рэжысёрак было б абразлівым, бо гэта азначала б, што будзе зменшаны адзіны крытэрый, які трэба ўжываць у працэсе адбору – мастацкая якасць фільму.
Альберто Барберо адзначыў, што з 1850 фільмаў, прэзентаваных для адбору на фестываль, толькі чвэрць створаныя жанчынамі. З меркаваннем кіраўніка фестывалю нязгодная прэзідэнтка журы Люкрэсія Мартэль. Калі вы спытаеце, ці ўзрадуе мяне ўвядзенне квотаў, не. Але я не бачу іншага выйсця, каб прымусіць гэтую індустрыю пачаць думаць па-іншаму ды іншым спосабам разглядаць фільмы. Люкрэсія Мартэль прапановвае ўвесці сістэму квотаў на некалькі гадоў і спраўдзіць, ці паўплывае гэта на якасць фестывалю. Яшчэ адной нагодою для крытыкі сёлетняга фестывалю сталася ўлучэнне ў конкурсную праграму фільму Рамана Паланскага. Рэжысёра абвінавацілі ў Злучаных Штатах у спакушэнні 13-гадовай мадэлі. Больш за месяц ён правёў у турме, а пасля з'ехаў у Еўропу. Я не ўпэўненая, што буду прысутнічаць на прэзентацыі фільму «Спадара Паланскага», бо я рэпрэзентую жанчын, якія ваююць у Аргентыне з такімі выпадкамі. І мне не хацелася б уставаць ды пляскаць яму. Але я думаю, гэта правільна, што фільм «Спадара Паланскага» дэманструюць на гэтым фестывалі, бо гэта дыялог, які нам патрэбны. І што можа быць лепшым для таго, каб пачаць гэты шлях? Шлюбная гісторыя ці ідэальны кандыдат на мясцовыя выбары, трылер пра палітзняволеных ці палітычная драма пра журналістаў. Каму прысудзяць галоўную ўзнагароду венецыянскага кінафестывалю «Залатога Ільва», стане вядома больш як праз тыдзень. Фестываль працягнецца да 7 верасня. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.